Складаныя умовы надвор'я прывялі да росту колькасці ДТЗ. Многія вадзіцелі аказаліся непадрыхтаванымі да снега. За мінулыя суткі на дарогах адбылося звыш 90 аварый. ДТЗ ў Калінкавіцкім раёне ўнесла жыцці 6 чалавек. У выніку лабавога сутыкнення мікраўтобуса «Фольксваген» з малакавозам 5 пасажырак мікраўтобуса загінулі на месцы здарэння. Вадзіцель быў дастаўлены ў рэанімацыю, аднак выратаваць яго не ўдалося. Яшчэ адно дарожнае сутыкнення адбылося ў Жыткавіцкім раёне. Вадзіцель на Рено урэзаўся ў аўтамабіль «Урал». 25-гадовы вадзіцель легкавушкі з траўмамі дастаўлены ў бальніцу. Рэзка ўзрасла і колькасць дробных ДТЗ. За суткі 89 выпадкаў. Вадзіцелям неабходзіма учитываць пагодныя ўслові, выбіраць правільна безапасную скорасць, дыстанцыю да впереди движущегося транспартнага средства з учётам образавання обледенение проезжей части, особенно уделять внимание при движении по мостам, путепроводам, эстакадам, также на перекрестках и на участках с круговым движением. Дзяржаўтаінспекцыя нагадвае водителям про необходимость перайсці на выкарыстанне зимовых шин, а пешеходам обозначить себе светло-отбивальными элементами.